Сёстры з мёртвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Kyrie eleison, Christe eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Ойче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца Единый Божа, змилуйся над нами, Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молись, Мати ласки Божией, за нас молись, Мати милосердности, за нас молись, Мати пречистая, за нас молись, Мати беззаконная, за нас молись, Мати непорушная, за нас молись, Мати невинная, за нас молись, Мати намилейшая, за нас молись, Мати найцудовнейшая, за нас молись, Мати доброй роды, за нас молись, Мати Створителя, за нас молись, Мати Избавителя, за нас молись, Пана наймудрейшая, за нас молись, Пана хвалы годная, за нас молись, Пана прославленная, за нас молись, Пана могутная, за нас молись, Пана ласкавая, за нас молись, Пана верная, за нас молись, люстра справедливости, за нас молись, столица мудрости, за нас молись, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молись, святыня хвалебная, за нас молись, святыня славная побожности, за нас молись, ружа мистичная, за нас молись, вежа Давидова, за нас молись, вежа с кости слоновой, за нас молись, Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prasławne zastupnictwa Najświęciejszej zawsiody Panny Maryi, maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Калі ты атрымаў, чаму хвалішся, нібы не атрымаў? Калі Езус жыў на зямлі, Ён не хваліўся тым, што з'яўляецца сынам спрадвечнага Айца. Ён наказаў маўчаць пра гэта тым, каго аздаравіў. Ён хаваўся, калі яго хацелі абвясціць каралём. Ён падпарадкаваўся волі катаў, калі вялі яго на смерць крыжовую, хоць мог знішчыць іх адным сваім словам. Ён хацеў быць найменшым з найменшых, хацеў быць паслухмяным Айцу ажно да смерці, смерці крыжовай. Чаму мы ніколі пра гэта не думаем? Чаму пра гэта не разважаем? Чаму не робім высноваў для нашага асабістага жыцця? Чаму ганарымся любым дасягненнем? Чаму не разважаем над словамі апостала народаў? Калі ты атрымаў, чаму хвалішся, нібы не атрымаў? Чаму мы пазбягаем цішыні касцёла, ценю табернакулюма, даверлівай размовы з тым, які быў лагодны і пакорны сэрцам? Усё, што Божае, адбываецца ў цішыні і засяроджанасці. Ціха растуць дрэвы, у цішыні распускаюцца кветкі, у маўчанні расце чалавек, у засяроджанасці сталее ўсё жывое. Самыя геніяльныя ідэі нараджаюцца на глыбейшай засяроджанасці. Божая ласка далікатна пракладае сабе дарогу да сэрца чалавека. Самыя славутыя рэфарматары выйшлі з кантэмпляцыйных кляштараў. У пакорнай цішыні ўзрастаюць вялікія святыя. Езус табернакулюма здзяйсняе ў гэтым свеце самыя вялікія цуды, самыя глыбокія перамены ў чалавечых душах, самыя фантастычныя навяртанні. Але пра гэта мы даведваемся толькі ў будучым свеце, калі пераступім парог вечнасці. Таму што Бог пакорны ў сваім дзеянні, утоены ў сваіх намерах, сціплы ў знешніх праявах. Дзеянне Бога з'яўляецца супрацьлегласцю дзеяння чалавека. Езу лагодны і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Выпалі з нашых сэрцаў нязносную пыху, крывадушнае самалюбства і празмерныя амбіцыі. Знішчы пякельныя карані майго я, якое ва ўсім і ўсюды шукае самога сябе. Выкарані з мяне жаданне ўзвышацца над іншымі, навязваць ім свае думкі, уплываць на іх меркаванні і рашэнні. Езу настаўнік пакоры і лагоднасці, прыцягвай мяне сваёй магутнай ласкай, каб я прабываў з табою, утоеным у сакраменце любові. Тут ты даеш мне самыя цудоўныя урокі пакорнага прабывання з Богам і людзьмі. У цішыні, пры святле вечнага агеньчыка, найбольш выразна чуваць твой салодкі голас, які заклікае мяне наследаваць тваю лагоднасць і пакору. Сэрца Езуса поўнае любові і дабрыні, злітуйся над маёй вялікай нікчэмнасцю і ўчыні мяне хоць крыху падобным да цябе. Тваёй абароне аддаемся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, Апякунка наша, Суцяшальніца наша, Ты Заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай.